чынам усё гэтае ў сусвеце і рэальнае жыццё побытавае, праца чалавечая і нейкія астранамічныя з'явы, час, які зноў жа становіцца часам незвычайным, сакральным, крывым. Усё гэта злучаецца ў гэты перыяд, і можна сказаць, што каляды, это апагей нейкага сакруму, які рэалізуецца ў прасторы. І зноў жа тут існуе пэўная тэрапеўтычная функцыя усяго, пра што я распавядаў, усіх гэтых святаў, абрадаў, бо таму заўважылі даследчыкі, якія вывучаюць традыцыйную культуру і культуру, скажем, урбаністычную, гарадскую. Да, безумоўна, традыцыйнае грамадства, яго не трэба ідэалізаваць. Гэта і цяжкая праца, і там адсутнасць камфорту, і адсутнасць, у прынцыпе, таго, што мы разумеем пад свабодай. Бо грамадства традыцыйнае, яно не індывідуалістычнае, яно грамадства калектыўнае. Калі кожны чалавек – гэта частка цэлага, і ён не можа супрацьпаставіць сабе цэлага. А для таго, чаму гэта цэлае патрэбна? Каб все жылі і выжывалі ў гэтым космосе, якім небяспечны, які апанаваны небяспечнымі рэчамі, весь час яму перашкаджае інтэрвенцыя хаосу, але для таго, каб выжыць, патрэбная вось гэтая супольнасць. А гэтая супольнасць таксама падтрымліваецца праз рэчы, якія яднаюць людзей. То есть любое свято, абрад, музыка, спеў – гэта тое, што яднае, па-першае, гэты вертыкальны ўзровень, людскі, грамаду, але адначасна праектуе гэты ўзровень на касмічны. То есть гэта часы святы, гэта час яднання, скажем, профаннага, чалавечага і сакральнага, небеснага, калі все это злучаецца ў цэлае. І вось гэты вобраз залатога веку ці шчаслівага часу максімальна, дарэчы, таксама рэалізуецца на святах, бо асабліва у навагодні час, пачынаючы ад каляды, сканчаючы валачобным цыклам, то есть ужо сакавіком, у каляды толькі прачуванне, чаканне, заклік новага года, то есть вяртанне гэтага новага часу, залатога веку, які рэалізуецца ўжо ўвесну, калі надыходзіць весна, свеціць сонца, то есть праектуецца ўжо і нейкі самы першы час. А першы час – это залаты век. Калі людзі былі шчаслівыя, калі сам Бог хадзіў па зямлі, то есть гэта час ідэальны, які зноў жа паступова марнее, уже не падае, і все гэта заканчиваецца сконам, каб потым зноў адрадзіцца. Так вось тэрапеўтычны сэнс гэтага ў чым, што гэтае адвечнае паўтарэнне ці вечнае вяртанне, яно у прынцыпе аптымістычны светагляд. Яно спараджае чалавека надзею, нягледзячы на ўсё трагічнае яго існаванне, на тое, што шмат праблемаў і шмат таго, што чалавеку пагражае яго існаванню духоўнаму і фізічнаму, все адно гэтае аднаўленне, гэта больш аптымістычны і не такі песімістычны погляд на свет. На жаль, у еўрапейскай культуры адбылася змена гэтага светагляду на лінейны, на светагляд песімістычны. То есть гэта звязана, конечно, з прыняццем лінейнай мадэлі часу, якая звязана ўжо з хрысціянізацыяй, калі пачатковы вырай, зноў жа тут мы маем гэты вобраз выраю, паступова людзі грашаць, вырай знікае з зямлі, і толькі збаўца Христос, вось ён гарант, скажем, таго, што нехта зможа выратавацца, і выратуюцца яны пасля таго, як будзе другое прышэсце, будзе страшны суд. Але зноў жа, тут мы маем лінейную рэалізацыю, то есть ад выраю да страшнага суда, вось гэты адрэзак часу чалавек пакутае. Ён пакутае ад спакусаў, хтосьці ідзе шляхам праўды, ён выратоўваецца, хтосьці памірае, ён грэшнікам і трапляе ў пекло. Але гэты час, ён не паўторыцца ніколі. Вось гэтае рэвалюцыйнае усведамленне пра час, якое было зададзенае скажем, ідэя хрысціянскай традыцыі, яно прывяло да таго, тут ёсць даследаванні сацыялагічныя, філасофскія, як проста чалавек заходнееўрапейскі стаў песімістам, стаў успрымаць жыццё як тое, што мае толькі гэтае кароткае вымярэнне уласнае альбо кароткае вымярэнне касмічнае. Бо пасля другога прышэсця, калі чытаць працы тэолагаў, свет, невядома нічого, то есть гісторыя заканчивается. А вырай гэта, все жывуць вырай, но нам нічога не вядома пра далейшае паўтарэнне, пра далейшае існаванне космосу. Тады як традыцыйная касмалогія, якая найбольш выяўлена ў навагоднім калядным цыкле, яна
сцвердзіць пра тое, што год все адно адродзіцца, што все адно будзе працяг, і людзі павінны працягваць, каб космас не знік, каб не зніклі яны, не зніклі іхныя сем'і, іхны род. Вось, можа быць, я скончу такую сваю прамову маналог, і вельмі хацелася б пачуць пытанні, можа быць, я штосьці ўдакладнюць і дадам.